З нами на сувязі Франак Вячорка, дорадца Святланы Ціхановскай у міжнародных справах. Вітаем, спадару Франак. Першае пытанне такое. Напярэдадні святаў Святлана Ціхановская заклікала беларусаў, не заклікала выходзіць, дарэчы, на акцыі. Што змянілася цяпер? Ці ёсць нейкі план? Ці як бачыць барацьбу з рэжымам у 2021? Святлана Ціхановская заклікала і заклікае кожны дзень. Практычна кожную суботу адбываюцца сазвоны са дварамі, дзе ўдзельнічае больш за 50 двароў Менску і рэгіёнаў. Я прызнаюся, я учора сам паўдзельнічаў у гэтым, і гэта надзвычай цікавае відовішча, калі людзі збіраюцца па хатах, у дварах, на вуліцы, нехта ў пад'ездах, па 5, па 10, 20 чалавек і задаюць пытанні палітычным лідарам і раяцца, што рабіць далей. Расказваюць пра свае пляны, а таксама пытаюцца, вось якія там дасягненні на міжнароднай арэне, на палітычнай арэне. Такая камунікацыя ўжо працягваецца некалькі месяцаў у форме такой каардынацыі двароў і палітычных лідараў. І яна дае свой плён. Людзі адчуваюць падтрымку, палітычныя лідары атрымліваюць фідбэк. Але да вялікіх маршаў, я думаю, што мы вернемся праз некалькі тыдняў, калі трошкі пацяплее. Магчыма, пад канец лютага, магчыма, пачатак сакавіка, калі гэтая хваля нацыянальных маршаў зноў успыхне, і тады ўжо Лукашэнку мала не пакажацца. Франі, паслухай, ведаем, што і Лукашенко таксама з сваімі сілавікамі, яны рыхтуюцца якраз да вясны, да магчымай вось новай, куды большай хвалі пратэстаў масавых. Яны кажуць нават пра магчымую гарачую фазу, ледзьве не абвяшчаючы вайну беларускаму народу. Але гаворка вось пра гэтае рыхтаванне да масавых пратэстаў, ці ідзе гэтае рыхтаванне і з другога, з іншага боку. Калі так, то ці можна гаварыць пра тое, што менавіта рыхтуецца, альбо калі нельга гаварыць, то ці можна хаця б тэарэтычна сказаць, да чаго варта падрыхтавацца пратэстоўцам вось за гэты час такого часовага, можна сказаць, зацішша ад масавых пратэстаў? Сапраўды гэта так. Лукашенко вядзе ўжо вайну, вядзе, пачынаючы ад жніўня, супраць беларускага народа. Людзі вымушаныя самаарганізоўвацца хто як можа. І вось гэтыя дваровыя супольнасці, якія зараз перараслі ў супольнасці міжраённыя, гэта спосаб самаарганізацыі людзей, каб пратэст быў больш моцны і больш бяспечны. Вы бачыце, што ўжо цяпер менш затрыманняў на акцыях. Чаму? Таму што людзі мяняюць час збору, таму што яны ствараюць адмысловыя сакрэтныя чаты, дзе спачатку абгаворваюць тактыку, а толькі потым выносяць гэтае рашэнне на ўжо больш шырокія чаты. Дамаўляюцца з іншымі раёнамі, каб гэтыя акцыі, гэтыя маршы маглі злучыцца ў нейкім месцы. Дамаўляюцца на нейкую тэматыку. Дамаўляюцца пра супольны пашыў сцягоў, плякатаў. Мы бачым, што яны выдумляюць новыя формы. Сёння, напрыклад, у некалькіх раёнах зрабілі масавае вывешванне сцягоў у пэўны час, што ані камунальнікі, ані міліцыянты не могуць зрэагаваць. Нашая ж задача дапамагчы ім гэтую працу зрабіць больш структурнай і больш бяспечнай, каб як можна менш людзей трапляла за краты і каб як можна больш людзей адчувалі сябе ўпэўнена і выходзілі на вуліцу. Мы дапамагаем ім інфармацыяй, камунікацыяй. Я думаю, што неўзабаве дапаможам таксама і нейкімі сродкамі сувязі, каб людзі маглі выходзіць, камунікаваць нават у выпадку адключэння інтэрнэту. Для гэтага мы працуем актыўна з замежнымі ўрадамі. Франя, яшчэ такое пытанне. Апошнім часам вось гэтыя месяцы, вось гэтае зацішша, таксама вось гэты іншы бок Лукашэнкі актыўна выкарыстоўвае і для прасоўвання тактыкі, якой карыстаўся 26 гадоў да гэтага. Падзяліць усіх, перасварыць міжсобку. І зараз мы таксама можам назіраць і з'яўленне там цэлай хвалі новых псеўдаблогераў, якіх яшчэ пару месяцаў таму ўвогуле не было, а тут раптам яны з'яўляюцца. І асноўны лейтматыў у іх гэта паліваць брудам, у прыватнасці штаб Святланы Ціхановскай, таксама выклікаць недавер да фондаў салідарнасці, якія сёння дапамагаюць сотням і тысячам беларусаў. Вось гэтая хваля, ідзе яе цяжка не заўважаць, але ўсё-ткі ці заўважаецца гэтая хваля ў штабе Святланы Ціхановскай, ці варта гэтаму супрадзейнічаць неяк, альбо не варта якраз энергію забіраць ад рыхтавання да працягу рэвалюцыі вось яшчэ на вайну з гэтымі вось траянскімі канямі, на твою думку?
Сапраўды ідзе такая віртуальная барацьба. Паводле нашай інфармацыі арганізаваны штаб віртуальных ябацек. Частка з іх супрацоўнічае з аператыўна-аналітычным цэнтрам пры прэзідэнце. Частка з іх наймалася нейкім чынам асобна па нейкіх іншых каналах. Але ўсё гэта па факце праца спецслужбаў. Што яны робяць? Яны запускаюць інтрыгі, запускаюць чуткі, сеяць недавер, убіваюць кліны, кажуць, што штабы не працуюць, адарваліся ад людзей, усе перасварыліся, фонды не плацяць грошы, усіх прадалі, рэвалюцыю злілі і так далей. Нельга на гэта паддавацца, нельга гэта пашыраць. Заўжды трэба шукаць пацвярджэнне інфармацыі, наколькі магчыма. Дзякаваць Богу, зараз ёсць прамая камунікацыя і з офісам Ціханаўскай, з каардынацыйнай радай, дзе можна праверыць, атрымаць адказ. Ёсць вось гэтыя супольныя сазвоны, штотыднёвыя, з дварамі, ініцыятывамі, стачкомамі, лекарамі, медыкамі. І вельмі важна удакладняць. Ці можам мы супрацьстаяць? Можам. Калі мы будзем пашыраць аб'ектыўную інфармацыю, калі мы будзем пашыраць інфармацыю з такіх рэсурсаў, як Белсат, Наша Ніва, Радыё Свабода, Еўрапейскае радыё для Беларусі, Тутбай, Куку, усе тыя, хто правяраюць інфармацыю перад публікацыяй. Вельмі важна удзельнічаць у дыскусіях, вельмі важна спыняць троляў, вельмі важна баніць правакатараў, каб яны не засмечвалі правакацыямі інфармацыйную прастору. Памятаем, што сапраўды супраць нас вядзецца добра арганізаваная інфармацыйная барацьба, мэта якой нас дэмаралізаваць. Так давайте не дазволім ворагам гэтага дасягнуць. І апошняе, Франі, удакладненне таксама, якое выцякае з папярэдняй і пытання, і адказу. Як бы ты ацаніў, наколькі захоўваецца сёння адзінства ў шэрагах пратэстоўцаў? Вельмі шмат груп пратэстоўцаў цяпер ёсць, і ёсць тыя, хто больш радыкальныя, больш актыўныя дзеянні, пачынаючы да супрацьстаяння сілавікам ці акты сабатажу. Ёсць больш лагодныя групы, якія праводзяць такія схаваныя сакрэтныя перформансы, флэшмобы, танцы Іерусаліма. Многія з іх канкуруюць паміж сабой за медыйную увагу ў першую чаргу. Але я б сказаў, што на 80% яны давяраюць адно аднаму. Заўжды будуць складанасці ў адносінах. Гэта ж групавая дынаміка. Людзей вельмі шмат, людзі вельмі розныя. Усе бачаць па-рознаму нашу перамогу і нашыя тактыкі. Але давайте не забывацца, якая галоўная мэта. Давайте не забывацца, што самае важнае — это спыніць гвалт, вызваліць паплечнікаў з турмаў, дабіцца адстаўкі Лукашэнкі і правядзення новых выбараў. Калі мы не будзем забывацца пра мэту, то не будзе ніякіх сварак і ніякага недаверу. Цяпер студзень, люты — гэта самы дэпрэсіўны, апатычны час. Холадна, мы пакуль што не правялі гэтыя выбары. Лукашенко, здаецца, трошкі аднавіў свае сілы. Так складана, але давайте не губляць сілы духу, быць аптымістычнымі, верыць, давяраць адно аднаму, абавязкова падтрымліваць на гарызантальным узроўні сваіх паплечнікаў і тых, хто ў бядзе. Ну, спадару Франак, таксама Павел Латушка анансаваў вялікі марш беларусаў. Ці да гэтага мае дачыненне таксама каманда Святланы Ціханаўскай, ці гэтае дзеянне было скаардынавана? Мы абмяркоўвалі ўжо даўным-даўно ўзнаўленне вялікіх маршаў і з Паўлам Латушкам, і з усімі іншымі палітычнымі лідарамі. Як толькі будзе адпаведная нагода, гэта можа адбыцца на пачатку сакавіка, можа быць на пачатку лютага, а можа быць 25 сакавіка, такі марш будзе праведзены. Марш будзе праведзены пад слоганам «Мы вяртаемся на вуліцу», горад наш. Ён будзе адбывацца, хутчэй за ўсё, і ў Менску, і ў вялікіх гарадах. Але гэта ўсё будзе падрыхтавана, анансавана, і гэта ўсё будзе часткаю вялікага супольнага пляну дэмакратычных сіл, які будзе прэзентаваны неўзабаве. Дзякуй вялікі, Франак. З намі на сувязі быў Франак Вячорка, прадстаўнік Святланы Ціханаўскай, дарадца Святланы Ціханаўскай ў міжнародных пытаннях. Дзякуем за эфір і спадзяемся да хуткай сувязі з вамі зноў у нашых наступных нядзельных стрымах.